вёскі за поле была прыгожая паляна, вакол якой расцілаліся магутнымі кронамі дубы, раслі рабіны ўперамешку з бярозамі. Гэты цудоўны куточак аблюбавалі сабе цыгане-качэўнікі. Раскінуўшы тут свае шатры, яны вабілі мясцовую моладзь сваёй яркай вопраткай, песнямі ды танцамі ля вогнішча. І сталася так, што малады цыган Шатар упадабаў мясцовую дзяўчыну Марылю. А Марыля таксама пакахала Шатара, ды толькі цыганскі звычай не дазваляў маладым уступіць у шлюб. Бацькі дзяўчыны замыкалі яе ў цёмнай каморы, а потым яны вырашылі выдаць замуж яе за старога багатага ўдаўца. У ноч перад вяселлем маці Марылі пракляла Шатара і ўвесь ягоны род. Каб усе вы праваліліся скрозь зямлю! І ўтварылася на месцы паляны прорва, якая праглынула табар. Даведаўшыся аб гэтым, Марыля ў шлюбным уборы уцякла з хаты, але замест паляны яна ўбачыла багну. Знясіленая, поўная роспачы, Марыля села ля гары заласцянкі і горка заплакала. Слёзы падалі ля багны і ператвараліся ў струменьчыкі вады. Так і ўтварылася крынічка, якую людзі потым назвалі Шатраўскай, а прылеглую мясцовасць доўгаю па велічыні багнай. Вада ў той крынічцы стадзённая, чыстая, вельмі прыемная на смак. Кажуць, яна зажыўляе раны, а таксама лечыць розныя хваробы скуры, асабліва калі набраць вады ў чысты чацвер да ўсходу сонца ў 3 месцах.